Учора размаўлялі пра сучаснае беларускае мастацтва з сучасным беларускім мастаком Уладзімірам Грамовічам. Мастацтва, оно приносит счастье мастаку? Ну, мне здається, не в этом питанні науку. Бути щасливим, інші переживання, мені здається, не завжди повинно вимірятися ніякими такими поняттями, як щастя. А сёння я потрапіў у галерэю «Традиция» імя Германа Пранішенка у Світловодську. А мы усё у джинсиках и кедах, а мы усё с подсмоком раз, два, три. Бяжым задерли голову у неба, ну а жыццё намо твае гады. Там мясцовыя мастакі і таксама збор беларускіх зуброў, монстраў беларускага, у добрым сэнсе, монстраў беларускага мастацтва. Вашченка зверху, так? Да. А это мастак, который памёр рано, так? Да, Александр Исачев. Буду для вас спяваць песні тады. Ой, да. Шепчется яворс калиною. До концерту 3 гадзіны, наўкола лес, сосны. Сосны. Когда был Ленин маленький, с кудрявой головой, шукаў центр, а потрапіў у вёску ў межах гораду, а над вёскай узвышаюцца вежы касцёлу. Даруйте наши дорогие жонки, нам ваши вусны меду солодей, але рубей музыки хоть и звонки не выпадае ровно день у день. Што ў рэчыцы, што у вас кошты менскія. Чаму у вас менскія кошты, а не танней? Гэта вось месца, дзе мы зараз знаходзімся. Такое пафаснае, ці што вось такія паслугі сапраўды выклікае здзіўнасць, чаму вось у нас як у Мінску. Ну, а заробак, сам разумееш, не як у Мінску, на жаль. Дык а чаму? Даруйте наши дорогие мати за путявину веры и надей. Ажно дагэтуль мы по сцене скачем, ажно дагэтуль прагнем быть вышэй. Не солидные музыканты, быццам дети целованные. Не солидные, Богом заломанные. Ёсць заводы «Хімвалакно», ЦКК, а пабудавалі яшчэ беленыя цэлюлозы. І тут такі быў смурод, што цяжка было дыхаць.